Усім салют! Вас вітаюць Кася, Лесік і Ваня. Які у вас настрой? Калі яшчэ вельмі сонны, мы вас паспрабуем разбудзіць. Адным словам, сёння мы будзем вашымі ранішнімі будильнікамі. Толькі мы не будзем гаварыць вам дзень-дзень-дзень. І не будзем рабіць так. Піп-піп-піп-піп, піп-піп-піп-піп. Мы будзем будзіць вас вясёлымі і цікавымі гісторыямі. І вы, калі ласка, адказвайце на нашы пытанні. Можна рабіць гэта гучна і разам. Паехалі! Для пачатку прапаную якую-небудзь смачна-карысную загадку. Сябры, хто з вас паспеў прачытаць чарговы нумар часопіса «Рукзачышка», той ведае адказ на наша пытанне. Калі ведаеце, не падказвайце, калі ласка. А хто не ведае, слухайце і разважайце над адказам. А пытанне такое. Чаму кукурузе далі такую назву? Думайце, думайце, сябры! Чуем, што ў нашых гледачоў ужо знайшліся адказы. Каб правільна адказаць, трэба уважліва разгледзець гэтую расліну. Кукуруза нагадвае яловую шышку. А ў румынскай мове яловая шышка якраз і гучыць як кукуруз. І ў турэцкай мове кукурузнае сцябло называюць кокороз. А зараз адкажыце, калі ласка, які вядомы чалавек прывёз кукурузу ў Еўропу? Гэта больш складанае пытанне. І я дам падказку. Чалавек гэты знакаміты падарожнік. Здагадаліся, каго Кася мае на ўвазе? Ой, малайцы! Многія ведаюць, што кукурузу да нас прывёз іспанскі падарожнік Хрыстафор Калумб. А ці ўсе ведаюць, што кукуруза – гэта цудоўны перакус на перапынку? А вось я яшчэ скажу, што з яе робяць масла, шматкі, аладкі і вараць кашу. А яшчэ кукуруза вельмі карысная для дзяцей і для дарослых. А калі вы ні разу не частаваліся кукурузнай кашай ці не елі кукурузных аладак, можаце прапанаваць бацькам разам зрабіць такое смачнае снеданне. А зараз запрашаем усіх на цікавы мультфільм. Працягнем нашу карысную і вясёлую раніцу. З задавальненнем. Зноў загадаем што-небудзь смачнае? Адкажыце мне спачатку, што трэба зрабіць перад тым, як частавацца чым-небудзь смачненькім? Спачатку паслухаем адказы гледачоў. Ды што тут слухаць? Усе ведаюць, што перад тым, як частавацца цукеркай, трэба абавязкова зняць абгортку. Ну што, Лесік, у Касі правільны адказ атрымліваецца? Не. Як? Быць такога не можа. Хіба нешта пераблытала? Не робяць жа наадварот. Абгорткі разварочваюць, а цукеркі дастаюць і кладуць у рот. Гэта правільна, але на вельмі важнае вы забыліся. Лесік, падкажы, на што? Я нічога не разумею. А, я, здаецца, здагадваюся, у чым справа. Што абавязкова трэба зрабіць перад ежай? Ой, трэба абавязкова вымыць рукі. Ці лапы. А хто ведае, як трэба мыць лапкі-рукі? А што іх мыць? Намачы і ўсё. А яшчэ добра намыліць трэба. Ну, правильно, я ж кажу. Спачатку памачыць, потым моцна-моцна намыліць і змыць. Ну што, Лесік, правільна мы гаворым? Яшчэ забыліся лапы рукі ручніком выцерці. І як толькі яны сухімі стануць, можна і прысмакамі частавацца. Я зразумеў, што вы зусім не ведаеце, як правільна мыць рукі. Лесік, ты памыляешся, мы ўсё ведаем. І ніколі не забываемся мыць рукі перад ежай пасля таго, як прыйшлі з вуліцы, ці пасля таго, як сядзелі за камп'ютарам. Ці пасля таго, як гулялі з цацкамі. Намачылі, намылілі, ды выцерлі. Зрабілі ўсё хутка? А як яшчэ, калі вельмі хочацца прысмакамі паласавацца? А вось спяшацца, калі мыеш рукі, нельга. Пасля таго, як намочыш іх вадой і намыліш, трэба вельмі старанна пацерці з усіх бакоў, і асабліва паміж пальцамі і пад пазногцямі. І колькі хвілін гэта рабіць? Спецыялісты па чыстых руках кажуць, што дастаткова 20-30 секунд. Нават калі побач няма гадзінніка, можна проста падлічыць до 20. Ага, можна трэніраваць матэматыку, лічыць ад 20 до 1. А яшчэ можна гэта рабіць
па-англійску і па-французску. Будзе і весела, і карысна. І толькі пасля гэтага можна змываць мыла з рук. А калі вы убачылі, што рукі не сталі чыстымі, паўтарыце ўсё яшчэ раз. Лесік, а адкуль ты ўсё гэта ведаеш? Пра ўсе секунды і мыла? Чытаў якую-небудзь навуковую кніжку? Ды не, усё гэта я даведаўся з дзіцячага часопіса «Рюкзачок». Праўда? У кожным нумары вы знойдзеце рубрыку «Добрыя парады». А самыя цікаўныя могуць паспрабаваць разгадаць рэбус і даведацца пра галоўнае правіла едака. А ёсць і такое? Вядома. Тады я прапаную ўсім паглядзець мультфільм, а сама буду часопіс чытаць. Хлопчыкі, а у каго з вас ёсць вялікі канверт? А табе навошта? Я ведаю адказы на пытанні часопіса «Рюкзачок», таму хачу першая іх у рэдакцыю даслаць. А мы з Лесікам таксама будзем у конкурсе ўдзельнічаць. Ну таксама адказы нават на самыя складаныя пытанні ведаю. О, хітранькія якія! Прыз жадаеце атрымаць? Вядома, хто ж не любіць прызы? Давайте конверт и протягивайте займаться своими справами. Прыз повинен мне достаться. Прапаную зрабіць так. Чытаем розныя часопісы і атрымаецца, што кожны можа ўдзельнічаць у розных конкурсах. А ў мяне ёсць другі варыянт. Мы чытаем як мага больш часопісаў. Усе адказваем на пытанні і адпраўляем лісты з адказамі ў рэдакцыю. И что далей? А за правільныя адказы мы атрымліваем прызы. І ў нашай кампаніі можна атрымаць іх вельмі многа. Гэта тое ж самае атрымліваецца, калі гледачы «Добраранка» адказваюць на нашы пытанні і дасылаюць свае малюнкі. Чым больш прыгожых малюнкаў і правільных адказаў, тым больш можа атрымацца прызоў. А зараз давайце і аб'явім які-небудзь новы конкурс. А я ведаю які. Сябры, напишите нам и намалюйте свою любимую казку. Калі мы атрымаем шмат вашых малюнкаў, наладзім вялікую казачную выставу. Кася, Лесік, вы таксама ўдзельнічаеце. О, с задовольнением. Я намалюю. Ой, пакуль што гэта сюрприз. Самы час нагадаць адрас для нашых гледачоў. 220 114, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Добраранок». Ці можна скарыстацца электроннай поштай dobraranok.tv@gmail.com. А зараз глядзім мультыплікацыйную казку. Ура! Я придумала, якую казку буду маляваць. Гэта казка, у якой я б сама з задавальненнем апынулася. Пэўна гісторыя пра якую-небудзь прынцэсу. Не скажу. Пакуль што гэта сакрэт. Тады пра бабу Ягу. Чаму? У вас з гэтай бабулькай характары вельмі падобныя. Лесік, ты што? Наша Кася самая лепшая, і яна больш прынцэсу нагадвае. Дзякуй, Ванечка. А вось ты, Лесік, ведаеш, каго нагадваеш? Я не буду адказваць. Няхай нашы гледачы прыдумаюць адказ. З героем якой казкі я вельмі падобны. Можна даць некалькі варыянтаў А адказу. я свой адказ намалюю. Трымайся, Лесік. Толькі маляваць і гуляць будзем пазней. А зараз час на заняткі бегчы. Дамовімся, калі адбудзецца наша наступная сустрэча. Ну, як заўсёды, заўтра зранку. У нашым Добраранку!